Адно з лепшых у рэспубліцы. Такую адзнаку сваёй дзейнасці атрымалі супрацоўнікі ўправлення Дзяржаўнага камітэта судовых экспертыз Беларусі па Брэсцкай вобласці. За мінулы год тут па патрабаванні супрацоўнікаў міліцыі следчага камітэта праведзена больш за 36 тысяч розных экспертыз, якія ў значнай меры сталі доказнай базай у пошуках правапарушальнікаў і вынясення пакарання за злачынствы. Сталі магчымымі і новыя віды даследаванняў, якія раней рабіліся толькі ў сталіцы. Гэта экспертызы камп'ютарнай і электробытавой тэхнікі, генетычныя па выяўленні фігурантаў крымінальных спраў мінулых гадоў. Ёсць задумкі ў развіцці і на бліжэйшую перспектыву. Пока проблемным вопросом остается организация проведения лингвистических экспертиз. У нас заканчивается подготовка специалистов, и, надеюсь, уже во втором квартале текущего года мы приступим к проведению и этих экспертиз. Экспертизы данного вида назначаются в рамках решения материалов по экстремистской деятельности, по оскорблению граждан для принятия законных решений органами внутренних дел и судами. Пашырыць спектр магчымасцяў абласных і рэгіянальных падраздзяленняў у ліку першасных задач і Дзяржаўнага камітэта судовых экспертыз Беларусі. Аб гэтым таксама ішла размова на выніковай калегіі. В Госкомитете существует перспективный план развития. В том числе в нем участвуют и областные подразделения. И, естественно, постепенно часть исследований, которые раньше не проводились на областном уровне, будут проводиться и здесь. Ну, в качестве примера, вот в ближайшее время мы передаем комплект оборудования для исследования, более углубленного исследования при проведении пожарно-технических экспертиз. Юрий Пешур, Юрий Плинда, телерадиокомпания «Брест».